я зразумею. Ой, Сашка, наше замерение подписали. Люба. Іх вядуць па жытняй сцяжынцы, чатырох, пад канвоем, з дому. 14 старэйшай дзяўчынцы, 3 гады хлапчуку малому. Разам з імі ў падвал халодны гоняць цётку, сястру Міная. А Мінай – гэта бацька іх родны, бацька родны, мсціўца народны. Піша вораг аб ім у газетах, аб чырвонай брыгадзе ягонай. Па ўсіх былых сельсаветах клеюць новы загад суровы. Са слупоў, са сцен, аканіцаў пагражаюць Мінаю загадам. Ён павінен скарыцца, з'явіцца, здацца ў рукі фашысцкім уладам.